Расія пачынае прыхаваную акупацыю Беларусі, на якую практычна немагчыма рэагаваць, бо адбываецца яна пад выглядам частых вайсковых вучэнняў. Крэмль праводзіць манеўры адначасова ў Беларусі і на поўдні Расіі. Каля польскай мяжы дэсантнікі захапілі стратэгічныя аб'екты і перайшлі ў брод-раку браняванымі машынамі. На поўнач ад горадні на станцыі Парэчча заўважылі расійскую вайсковую тэхніку. У Астраханскай вобласці Расіі 21 верасня распачаліся вучэнні «Каўказ-2020» з удзелам беларускіх вайскоўцаў. Падрабязнасці ведае Наста Ільіна. Што гэта прыхаваная анексія Беларусі ці проста традыцыйныя беларуска-расійскія вайсковыя вучэнні славянскае братэрства. Манеўры пачаліся 15 верасня і павінны доўжыцца 10 дзён. Аднак адбываюцца яны на фоне масавых акцый пратэстаў, а іхны маштаб у разы больше, чым раней. По сути, началась оккупация Белоруссии. То есть вот у нас на глазах тактические батальонные учения, там у сильного батальона 800 человек, славянское братство уже без сербов превратилось в дивизионное учение. 6000 человек. Там высаживаются одна с другой российские батальоны воздушно-десантные. Руководит этим уже всем делом лично Сердюков, начальник, командующий ВДВ. И сказано, что эти учения будут носить перманентный характер. По сути, это уже не тактика. То есть это на 2 порядка выше, чем это планировалось. Не дзіўна, што Крэмль напружыўся. Любы з варыянтаў, ці Беларусь хоць крыху наблізіцца да еўраатлантычнага альянсу, ці задэкларуе пра нейтралітэт, для Расіі катэгарычна непрымальны. Мабілізуюцца вялікія сілы не толькі на заходніх рубяжах, але таксама нібыта традыцыйна Расія праводзіць вучэнні на паўднёвым кірунку ў Каспійскім басейне. «Каўказ-2020», у якіх задзейнічана Расгвардыя, супрацоўнікі МНС, падраздзяленні супрацьракетнай абароны і флоту России и 250 танков. Это непосредственная подготовка к большой региональной войне с Америкой и союзниками Америки, войне, которая может перейти из региональной в глобальную. То есть здесь проверяют возможности мобилизации сил и средств разнородных. В данном случае на юго-западном направлении. Ну, оно альтернативно проводится на всех 4 направлениях. Это непосредственная подготовка к войне, которая предполагается, наверное, начаться в ближайшие несколько лет. Калі казаць пра амерыканскіх саюзнікаў на паўднёва-ўсходнім кірунку, ды ў першую чаргу гэта Грузія і Украіна, якія імкнуцца далучыцца да НАТО, каб вызваліцца ад расійскага, мякка кажучы, уплыву. Адна з задач Расіі яна спрабуе быць больш жорсткай, вярнуць уплыў не толькі на постсавецкія краіны, але і выйсці за межы гэтага рэгіёна. Расія не задаволена зместам трансатлантычнай бяспекі ці структуры бяспекі еўрапейскага звязу. Яна дае выразны месседж заходнім краінам, што яна пашырае ўплыў у рэгіёне Каспійскага ды Чорнага мора. І яна намагаецца захаваць за сабой ролю цэнтральнага гульца, дзе іншыя саюзнікі могуць знаходзіцца толькі ў яе арбіце. Безумоўна, вайны можна пазбегнуць, пра што не раз казаў і расійскі лідар, калі Захад пойдзе на пэўныя саступкі. А гэта азначае, што частка Европы застаецца ў арбіце Расіі. Беларусь, як яе стратэгічны саюзнік, з гэтай арбіты і не сыходзіла. І тут узнікае пытанне Украіны, якая не першы год знаходзіцца ў стане фактычнай вайны з Расійскай Федэрацыяй. Невыпадкова Украіна цяпер праводзіць планавыя вучэнні разам з США і Великабрытаніяй. Аб'яднаныя намаганні па працэдурах штабов НАТО. Наша паўднёвая суседка проверяет уровень боевой падрыхтоўкі асабістага складу. Эти учения, которые проходят на фоне, в том числе, стратегических командно-штабных учений «Кавказ-2020», действительно предназначены для того, чтобы отработать оборонительные операции в противовес тем наступательным операциям, которые отрабатываются России в ходе Кавказа-2020 на южном стратегическом направлении. Стратегія Украіны простая. Яна знаходзіцца ў стане вайны, таму вымушана адпрацоўваць элементы абарончых аперацый не толькі ў паўднёвым, але і з паўночнага кірунку, дакладней з боку Беларусі. А у нас славянское братэрства працягваецца. Учения называются антитеррористическими, а в них почему-то принимали участие 2 стратегических бомбардировщика Ту-160. Но явно не
для антитеррористической борьбы. То есть, в принципе, именно вот присутствие бомбардировщиков, которые больше подходят все-таки для стратегических учений, в том числе «Кавказ-2020», о котором шла речь, в как будто бы небольших антитеррористических учениях. Это означает, что все эти учения проходят, в принципе, по единому плану, единому замыслу и формируют единую фон, который придумывают и формируют в Москве, а не Минске. Украіна адназначна расцэньвае вучэнні, якія праходзяць у Беларусі, як пагрозу нацыянальнай бяспецы. Па адной простой прычыне саюзная дзяржава Расіі і Беларусі у вайсковым плане фактычна з'яўляецца асновай для фармавання адзінай арміі. До последних событий в Беларуси, в принципе, наш центр всегда оценивал, например, военную сферу Беларуси именно с точки зрения существования совместной группировки войск союзного государства. И вот учение «Славянское братство», оно является традиционным, называют его иногда антитеррористическими, могут называть различными эпитетами, но на самом деле это в любом случае отработка действий группировки союзного государства по охране так называемых внешних границ. Дэкларуецца, што асноўная задача расійскай арміі ахова межаў, аднак відавочна, што стала вайсковая прысутнасць усходняга суседа ў Беларусі цяпер імкліва расце. Мэта – ахоўваць рэжым Лукашэнкі, імперскія інтарэсы Крамля і трымаць беларусаў у няволі.